вучылася ў Нямецчыне. Там працавалі мае бацькі на той час. Бацька мой паходзіць з заходняй Украіны, мама з заходняй Беларусі. І тая бабуля з абодвух бакоў былі ў свой час сасланыя. Ну і нягледзячы на тое, што жылі мы далёка ад Беларусі і Украіны і рэдка прыязджалі да сваякоў, але бацькі ўвесь час паўтаралі, што гэта важна ведаць, што ў нас ёсць свая мова, мы яе мусім калісьці вывучыць. І ну, мы не рускія. Прынята было за савецкім часам казаць, што мы рускія, мы не былі рускія. А ў Беларусі я патрапіла ў сярэдзіне 9 класа у цалкам беларускамоўнае асяроддзе у вёску Перхавічы Баранавіцкага раёна, гэта на мяжы са Слонімскім раёнам. Беларускамоўная школа, беларускамоўная вёска. Ніхто не рабіў нам ніякіх зніжак на тое, што мы не разумеем. І толькі дзякуючы таму, што мы паспелі ўжо прайсці нейкую частку праграмы ў Латвіі і здагадваліся, пра што ідзе гаворка, вучыліся, прычым вучыліся добра і нават выдатна. Праўда, беларуская мова, безумоўна, давалася складана, і на дыктоўках мая настаўніца рабіла стаўкі, ці напішу я дыктоўку з колькасцю памылак менш за 100. Ось калі было менш за 100, крута, гэта я навучылася адрозніваць, дзе заканчваецца адно слова і пачынаецца другое. Потым пераехалі мы ў Баранавіча, спецыялізаваная матэматычная школа, матэматычны клас, 10 матэматык на тыдзень, 8 фізік. Школа была ўжо рускамоўная, але ў нас быў такі шахматны клуб з настаўнікаў. Настаўнікі-шахматісты насілі бел-чырвона-белыя сцяжкі на пінжаках, якія не імкнуліся паразважаць, як жа табе цяжка, бедна дзяўчынцы, прыехаўшы, ты тут, наверна, нічого не панімаеш. А проста яны былі побач, падтрымлівалі і назіралі, як ішоў гэты натуральны працэс вывучэння мовы, культуры. Потым я паступіла на механіка-матэматычны факультэт, без іспытаў, як медалістка, і ён апынуўся беларускамоўны. Ішоў 96-й год, пад вокнамі універсітэта адбываліся усе падзеі, заставацца ў Баку было немагчыма. І хадзіла і ўсё спадзявалася, што са мной зараз нехта пазнаёміцца, і ў мяне вот з'явяцца гэтыя людзі, нейкае такое таварыства ўжо хацелася і размаўляць з кімсьці таксама, але яны неяк не знаёміліся, то давялося браць у свае рукі справу і знаёміцца першай. Перайшла я цалкам на беларускую мову, і ў інтэрнаце рабілі стаўкі, колькі я працягну. Тыдзень, два, ну добра, можа месяц-два. Ну, так яно і пайшло з тых часоў, не саскочыла. Нешта рэальна ў Беларусі робяць асобы, не грамадскія арганізацыі, а асобы. Калі камусьці прыватна нешта трэба, гэта будзе зроблена. Чалавек знойдзе сабе паплечнікаў, знойдзе матэрыялы, метады, знойдзе на гэта сродкі і зробіць найлепшым чынам. Калі дзіцё толькі нарадзілася, мне было вось крыху крыўдна, што сем'і са старэйшымі дзецьмі неяк не перадаюць свой досвед, што мы самі праходзім гэты шлях, мы самі нешта шукаем, самі ствараем гэтыя садкі, школкі. Зараз я разумею, чаму так, дзіцё падрастае і трэба зарабляць, і рытм жыцця мяняецца, і ўжо пры ўсім жаданні сустрэцца вось з гэтымі маладзейшымі, выкраіць час даволі складана. Калі б неяк, не ведаю, знайсці такой спосаб, ну я яго шукаю, я знайду. Я буду болей часу гэтаму ўдзяляць. Зараз, ну хіба што адзіная мая грамадская арганізацыя, гэта бацькоўскі камітэт у гімназіі, у які я ўкладаю ўвесь час, які ёсць, раблю па максімуму, стараюся і ганаруся тым, што я тут не адна, што сапраўды вакол усе бацькі менавіта такім чынам ставяцца. Мы максімалісты, мы перфекцыяністы, але і маем вынікі, адчуваем сябе у гімназіі гаспадарамі і маем тую навучальную ўстанову, якую ў ідэале хацелі б мець. Мне, напэўна, мянялася разуменне таго, што для мяне свабода, але заўсёды гэта была нейкая такая абсалютная каштоўнасць. Напэўна, гэта яшчэ з ранняга дзяцінства, таму што бацькі мне ніколі па вялікаму рахунку нічога не забаранялі.
У моїх сяброў было абмежаванне, яны мусілі прыйсці да хаты о 9. Ім можна было траціць там пэўную суму грошай. Нешта можна было апранаць, нешта нельга. Я ведала, дзе ляжаць усе грошы нашай сям'і. Я магла прыйсці да хаты о 2 гадзіне ночы. Бацькі не спалі, і тата спакойным голасам казаў: «Ну што, можа, яшчэ пагуляеш?» Я казала: «Канешне», і сыходзіла. Яны выпрабоўвалі мяне, я выпрабоўвала іх, але гэта была свабода, якая выхавала пэўную адказнасць. І свабода – гэта тая абсалютная каштоўнасць, якая мусіць быць ва ўсіх навокал, каб чалавек, разумеючы, што ён мае свабоду, усведамляў і адказнасць за тое, што адбываецца. Каб не было такіх адмазак, што мы… Дзіцё гаворыць мне: «Папа, здравствуй», таму што вот тут у нас не той дзяржаўны лад, і ўвогуле мы яшчэ не перамаглі дыктатуру, і зямля не той формы, як хацелася б. Не, гэта твая свабода, і свабода пачынаецца ў сям'і. І калі пэўныя каштоўнасці ёсць, іх мусяць падзяляць твае блізкія людзі. Твае бацькі, твае браты, сёстры і твае дзеці. Калі твая жонка, твой муж, твае дзеці цябе не падтрымліваюць, ну, які ты чалавек з каштоўнасцямі? Гэта неудачнік проста. Вось, свабодны чалавек, ён свае каштоўнасці горда нясе, ім ганарацыі, ягоныя каштоўнасці падзяляе, яго сям'я перш за ўсё. А далей гэтае кола пашыраецца, і гэта суседзі, гэта людзі, прадавачкі ў крамах, якія пазнаюць, вітаюцца і ведаюць, як сказаць «прабачце», як сказаць «дзякую», хаця б вось так, мінімальна. Гэта кола людзей, якія, убачыўшы твой фотаздымак у газеце, будуць паказваць усім-усім і казаць, што: «А, мы ведаем гэтага чалавека, ён да нас там у поліклініку прыходзіць раз на месяц». Свабода – гэта такое адчуванне сябе гаспадаром сітуацыі і гаспадаром свету, у якім ты жывеш. Вось робіш тое, што лічыш мэтазгодным, і яно робіцца так, як ты лічыш, яно мусіць рабіцца.